Ці вступіць Беларусь у вайну наўпрост сваімі войскамі? Гэтая тэма практычна безупынна абмяркоўваецца з пачатку шырокамаштабнай агрэсіі Расіі ў лютым 2022 года. Сёння я прапаную свой погляд, а вы пішыце ў каментарах уласнае меркаванне на гэты конт. Прызнаюся, гэтыя 4 гады я паслядоўна настойваў думку, што Лукашенко не дашле беларускіх вайскоўцаў на вайну з Украінай. Хаця, асабліва першыя гады вайны, большасць аўдыторыі і экспертаў, як падаецца, казала адваротнае. На чым грунтавалася і грунтуецца маё меркаванне? Перш за ўсё, так званы антываенны кансэнсус у беларускім грамадстве. Не толькі сярод дэмакратычна і праеўрапейска, праўкраінска настроеных людзей, але і сярод лукашыстаў ёсць нежаданне, каб беларускія войскі вступалі ў канфлікт. Паводле розных сацыялагічных даследаванняў 85–90% беларусаў выступаюць супраць гэтага. Акрамя таго, Лукашенко з дапамогай прапаганды прапановвае грамадству фактычна як адзіны свой палітычны козыр менавіта тое, што ён не даў уцягнуць Беларусь у вайну. Хаця гэта і неправда, бо, як мы ведаем, з беларускай тэрыторыі расійскія войскі шлі на Кіеў у 22 годзе, але, як паказвае сацыялогія, значная частка грамадства схільныя верыць гэтаму тэзісу. Лукашенко разумее, што для яго ўступленне беларускіх войскаў у вайну азначае палітычнае самагубства. Не толькі таму, што большасць народу гэтага не падтрымае, але і таму, што незразумела, якія будуць палітычныя наступствы, як павядзе войска, як павядзе захад, наколькі жорсткімі могуць быць санкцыі ў такім выпадку. Але ж галоўнае, што павінна стрымліваць Лукашенку, гэта ваенныя магчымасці ўкраіны. Карціны выбухаў і пажараў на расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах і складах Вайберес – вось што найперш стрымлівае Лукашенку. За апошнія месяцы ўкраінскае кіраўніцтва не раз выдавала Менскую папярэджанне. Калі беларуская тэрыторыя зноў будзе выкарыстаная як плацдарм для удару па ўкраіне, Беларусь гэтым разам ужо не будзе ўспрымацца проста як саўдзельніца, а зробіцца самай сапраўднай удзельніцай і, адпаведна, легітымнай цэлю для удару ў адказ з боку ўкраіны. І Лукашенко гэта разумее, пра што красамоўна сведчыць вось такая цытата. Мы это понимаем, потому не хотим воевать. Беларусь очень уязвима в военном отношении, если Украина начнет атаковать Беларусь так же, как она атакует Россию. Потому что Беларусь у украинских военных как на ладони. Ну, з лагічнымі перасцярогамі Лукашэнкі все зразумела. Але тут мне могуць сказаць, маўляў, хто ж его спытае? Ён васал. І калі Путін загадае, то адразу паслухаецца. Слухайте, мне падаецца, не так все адназначна. Па-першае, сама версія, што Москва цісне, а Лукашенко гераічна адбіваецца, яна даволі прыемная для дыктатара Беларусі. Яна як бы ўздымае ягоны імідж. Ах, такі заступнік беларусаў самому Пуціну можа адмовіць. Насамрэч, няма ніякіх дакладных доказаў, што Москва так уж цісне і патрабуе ад Менску больш актыўнага ўмяшання вайну. Калі б гэта было так, то за 4,5 гады вайны Расія ўжо нейкім чынам даціснула б Менск, якому в такой сітуацыі няма да каго звярнуцца па дапамогу. Як бы гэта дзіўна для кагосьці не гучала, але адэкватныя людзі, якія ёсць все яшчэ ў Крэмлі, разумеюць, што беспасярэдні ўдзел Беларусі ў вайне можа прынесці больш галаўнога болю і новыя праблемы, а не нейкія пераможныя плюсы. Беларусь, якая ўсяляк дапамагае расійскай ваенцы, адпраўляе нафтапрадукты ў Расію, у любы момант гатовая даць сваю тэрыторыю, такая Беларусь у стратэгічным сэнсе магчыма прыносіць больш карысці Крамлю, чым калі б яна зрабілася новым фронтам. Да і Лукашенко, як выглядае з ягоных рэплік, увесь час даводзіць Пуціну, што ўступленне Беларусі вайну зробіць толькі горш ім абодвум. І, здаецца, у Крэмлі гэтыя аргументы знаходзяць, калі не згоду, то хаця б разумення. Бо плюсаў ад удзелу ў вайне некалькі тысяч баяздольных частак беларускага войска не так і шмат, а патэнцыйных мінусаў значна больш. Ну і яшчэ адзін аспект. І Масква, і Менск не ведаюць, як у сітуацыі вайны павядуць сябе беларусы. Ніхто па шчырасці не ведае. Вот замест каментара да гэтай фразы давайте проста паслухаем славутую песню НРМ і Крамбамбулі «Партызанская».
І ось калі я вам уже 5 хвілін даказваю, што вайна Лукашэнку не патрэбная, што гэта для яго як мінімум небяспека, а максімум палітычная смерць, вы закономерна спытаецеся, а як тады можна патлумачыць все гэтыя вайсковыя падрыхтоўкі Беларусі, весь гэты ўзровень мілітарызацыі, якая ахапіла краіну? Як можна патлумачыць вось гэтыя словы Лукашэнкі? Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. И в этой аудитории, не только в этой, люди должны понимать. Сапраўды, в апошнія месяцы назіраецца шэраг крокаў, якія можна назваць, скажем мягка, узмацненнем увагі да вайсковай сферы. Працягваюцца правяранні баявой гатоўнасці, рэгулярна праводзяцца вучэнні, пашыраецца тэрытарыяльная абарона. З 2022 года няспынна змяняецца заканадаўства і падзаконныя акты ў сферы абароны вайсковага ўліку, якія дазваляюць забіраць войска ўсё больш людзей з хваробамі, з якімі раней не бралі. Як тады можна спалучыць гэтыя, на першы погляд, супярэчлівыя тэндэнцыі? З аднаго боку, праваенная рыторыка і рэальная мілітарызацыя грамадства, з іншага боку, той факт, што ўсё-такі сапраўдная вайна з Украінай Лукашэнку ніяк не патрэбная. Гэтыя дзве тэндэнцыі толькі на першы погляд супярэчаць адна адной. Насамрэч, яны могуць быць часткамі адной і той жа стратэгіі Лукашэнкі. Пасля пачатку вайны ў 2022 годзе галоўная задача афіцыйнага Менску быць гатовым да любога развіцця падзеяў. І пры гэтым дакладаць Маскве, што мы ўсё робім, мы рыхтуемся, мы гатовыя, але па магчымасці самім не вступаць у вайну. Стратэгічная мэта мілітарызацыі – зацісканне грамадства, кіраванне ім праз вайсковы прымус, калі вся краіна становіцца вайсковым лагерам. Гэта якраз тая мілітарызацыя, якая не абавязкова азначае падрыхтоўку да вайны, бо яна больш патрэбная для ўнутранай палітыкі. Пад маркай знешніх пагрозаў легчэй апраўдваюць павелічэнне выдаткаў на сілавыя структуры, пашырэнне паўнамоцтваў войска і спецслужбаў, захаванне атмасферы абложанай крэпасці. І вядома ж, Лукашенко вымушаны ўлічваць інтарэсы Масквы. Ён не можа цалкам адмовіцца ад ваеннай рыторыкі і вайсковых падрыхтаванняў, бо тады старэйшы брат, не той, які в Пекіне, а той, які ў Маскве, спытае: а ты з кім? Ты з намі? Ці ты адпетляць хочаш? І гэта можа прагучаць з не вельмі братэрскай інтанацыяй. Дагэтуль Лукашэнку ўдавалася не пераходзіць тую мяжу, пасля якой войскі Беларусі будуць уцягнутыя ў баявыя дзеянні ва ўкраіне. Але ён разумее, што, нягледзячы на ўсе ягоныя намаганні і палітычны досвед, тэарэтычна можа наступіць такі момант, калі яму не пакінуць выбару. І ён хоча быць максімальна падрыхтаваным да такога варыянту. І такі варыянт можа зрабіцца катастрофаю для Беларусі, і нам усім варта жадаць, каб такі момант не наступіў. Гэта былі высновы Цыганкова. Пішыце свае каментары ў нашых YouTube і в социальных сетках.